Вітанне, меламаны! Вітаем вас, прыхільнікі беларускага слова, паклоннікі беларускіх выканаўцаў. Ну што, запалім сёння як след. І запалім, і ў рамантыку акунёмся, толькі спачатку разбяромся, на каго ўсенародная любоў на мінулым тыдні не пажадала распаўсюджвацца. Кожную нядзелю з нашай музычнай абоймы вылятаюць адразу 5 песень. Шкада, але так распарадзіліся іх лёсам вы. Такім чынам, каго мы сёння не ўбачым, не пачуем. Ой, ты пойдешь полем лугом, ну да я, где ору я плугом, ну да я, где ору я плугом, ну да я. Начававший дивный сон видел, начававший дивный сон видел. Соникады месяц по над лесом ходять, хлопец на дівчини, що вечора ходить. Не дать дівчини, як дає хати, стукне у окенца, каб не чула маті. Не дать дівчини, як дає хати, стукне у окенца, каб не чула маті. Сябры, хай не будзе ваша сядзенне ў сацыяльных сетках пустым марнаваннем часу. Зрабіце прыемнае тым, хто трапіў у лік аўтсайдераў тыдня. Папрасіце за іх, і яны зноў прадстануць перад вашымі вачамі. І вушамі, і хай у вас ніколі не вылятае інтэрнэт. Ну а зараз пераходзім да тых, хто здолеў улагодзіць ваш слых і зрок. 10-е месца накукавала зязюля Вользе Любавінай. Чаму б Вользе не падзякаваць птушцы і, галоўнае, сваім прыхільнікам? Абавязкова трэба, каб і надалей кукавала птушачка і галасавала ручачка. Чужую стороночку неведомую, великую дружиночку невеселую, великую дружиночку невеселую. Покуль я все звездки переведала, та не раз я слезками поведала, та не раз я слезками поведала.
Крочым далей. Нумар 9. Гэтую прыступку заняла Вольга Новікова. Пасля паўсюднай уборкі ўраджаю шчаслівы сноп жыта аказаўся ў яе руках. Вольга, трымай яго мацней, яшчэ спатрэбіцца. Ой, девки, пойдем, девки, кругом жита, пойдем, девки, кругом жита, кругом жита. Тіня увидим, кого в житті, тіня увидим, кого в житті. Тихонько, воронога, тихонько, воронога, воронога. Ти мальчишку молодого, ти мальчишку молодого, Мы с коніком погарцуем, мы с коніком погарцуем, погарцуем. Мы с мальчишком потанцуем, мы с мальчишком потанцуем, Под наши бурные аплодисменты просим Валентину Ольшанскую занять 8-е место. Валентина не стамляется нам рассказывать, что ж там у лесе. И галоўнае, не стамляются слухать цікавы аповед удзячныя паклоннікі, якія слухаюць і галасуюць, і галасуюць, і слухаюць. А у лесе грибы зародили, а у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы
а у лесе грибы зародили, а у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Сонейка заходить, в окны поглядая, Александру Патлісу поспехаў жадае. І што вы думаеце? Яго пажаданні ды ў вашы вушы. Александр сёння на 7-м месцы. Тут, відавочна, яшчэ ёсць да чаго імкнуцца, так што спадзяёмся і на нябеснае свяціла, і на прыхільнікаў. Поглядає, Павлюк на ганулю скоса позирає. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Як тається тера, що летать не хоче, так моє серце за тобою лякоче. Як я колеса, что летать без маси, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Як я колеса, что летать без маси, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок же высок, як лопать на печи, а ты мне все кажешь, что я не до речи. Куплю тебе цебар, поставлю ля хаты, хай тебе напомнить, что я не женатый. Куплю тебе цебар, поставлю ля хаты, хай тебе напомнить, что я не женатый. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Хто аддаваў свае галасы за Сашу Нема? Трыумфуйце! 6-ю прыступку заняў выканаўца, і гэта ў параўнанні з мінулым тыднем відавочны поспех. Пераскочыць адразу праз 2 з 8-й апынуцца на 6-й, гэта ж як мельніцы працаваць давялося. І вось бачыце, атрымалася. Ой, вер, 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 герцем, перцем, лупцем,
месца хіт-парада. На ім апынулася Яна Старцева. Скажыце, калі ласка, хто за ўвесь тыдзень так і не знайшоў час уключыць камп'ютар? У каго былі справы важнейшыя за галасаванне? Вось і атрымлівайце. Яна сёння толькі 5-я. Сонейка, в долине туман. Ой, на горе Сонейка, в долине туман. А на моем серденьку туга и журба. Ой, на моем серденьку туга и журба. Дружка дома нет. Ой, что за журбинушка, дружка дома нет. А с подъездом Сонейком мил дружок иди. Ой, за собою любую подружку веди. Падбіраемся да групы ў жоўтых майках лідараў, але пра іх крыху пазней. Спачатку на вышыванку палюбуемся і парадуемся разам з тымі, хто кінуў усе свае справы, каб дапамагчы Кейсі апынуцца на 4-м радку хіт-парада. Вечерами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорну і червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорну і червону
let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вышиванку. Носимой соколику час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Носимой соколику час кохання, хай согреє серденько. Ой, для кохання. Let's go, let's go. А я прадстаўлю тых, хто ў цяжкай барацьбе лепшых з лепшымі здолеў захапіць трэцюю прыступку і такім чынам пазбавіў іншых усялякай надзеі на бронзавы медаль. Аксана Вечар, Кірыл Ермакоў, Максім Осіпаў. Не спалося моладзі, так ім у ліку лепшых хацелася аказацца. Не спалося моладзі, не драмалася. Не спалося моладзі, не драмалася. Прыснілася моладзі мілага рука. Прыснілася моладзі мілага рука. Прачнулася молада, мілага няма. Прачнулася молада, мілага няма. Ой, пойду я молода ў сад гуляючы. Ой, пойду я молода ў сад гуляючы. Бачу, бачу, міленькі шипіць вішанькі. Бачу, бачу, міленькі шипіць вішанькі. Шипі, шипі, міленькі і сабе і мне. Шипі, шипі, міленькі і сабе і мне. Шиплю, шиплю, милая, только не тебе. Шиплю, шиплю, милая, только не тебе. Есть у меня любая лепша за тебе. Есть у меня любая лепша за тебе. Не спалося моладі, не драмалася. Не спалося моладі, не драмалася. Калі крумкач ляціць, часам галаву ў плечы схаваць хочацца, а як бывае голас падасць, дык і вушы заткнуць. Але мы зараз зусім пра іншы выпадак. Прыроду любіць трэба як Леся Кодуш і Слава Нагорны. Тады крумкач на дапамогу прыйдзе і да другога месца ў хіт-парадзе прывядзе. Летим буран, молоденький, терраса лен
дівчинонька, там у казаку. Есть у меня вже коханий, вірна я йому. Зайшло сонце за віконця, за зелений сад, а у тім саді розмовляли дівка і казак. Зайшло сонце за віконця, за темний лісок. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло сонце за віконця, за темний лісок. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло сонце за віконця, за темний лісок. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло сонце за віконця, за темний лісок. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло сонце за віконця. Прийди, прийди, коханечку. Зайшло сонце за віконця. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло сонце за віконця, за темний лісок. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло сонце за віконця, за темний лісок. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Па-ба-ба-бам, па-бам! Ганаровае, лепшае, усімі жаданае, карацей, першае месца. Атрымаць яго ўладальніку дапамог, безумоўна, талент і проста неверагодная актыўнасць паклоннікаў. Георгій Калдун, я не ведаю, як ты здолееш усім аддзякаваць, але на гэтым тыдні першы ты, а першы значыць лепшы. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою. Приплыли до бережочку, приплыли до бережочку. Дай посели на жвірочку, дай посели на жвірочку, написали по листочку, написали по листочку. Няхай дома не гарують і пасагу не готують. Ти свой пасах прогуляла, ти свой пасах прогуляла. З казаченьком размовляла, з казаченьком молоденьким под кусточком зелененьким, под кусточком зелененьким.
невідоля ти з водою, а я следом за тобою, а я следом за тобою. Вось такія вынікі прынёс чарговы тыдзень. А зараз правяраем якасць работы камп'ютараў і смартфонаў. Нішто не павінна глючыць, таму што ў нас 5 тых, хто далучаецца да нашай кампаніі з надзеяй заняць пачэснае месца ў хіт-парадзе 100 песень для Беларусі па выніках вашага галасавання. Нумар 1. Брутальны. Дзядзя Ваня, слухаем! Ой, по садочку проколола ножашку на вишнёчку, проколола ножашку на вишнёчку. Валить, валить ножачка, ой, да не больно. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолго. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолго. Ой, у солдаты забылася дзяўчыначка попытать. Ой, забылася дзяўчыначка попытать. Забылася дзяўчыначка, ой, попытать. Ой, ці мне замуж ісці гулять. Ой, ці мне замуж ісці гулять. Ой, як гуляла, тапчы, тапчы, чаравічкі, як таптала. Тапчы, тапчы, чаравічкі, як таптала. Тапчы, тапчы, чаравічкі, ой, як таптала. Не кажы ты хлопцам правду, як казала. Дай не кажы ты хлопцам правду, як казала. Хлопцам правду, ой, я казала. Не стялі ты постель белую, як ты слала. Не стялі ты постель белую, як ты слала. Яны твою постель белую, ой, перакинуть. Яны тебе любить будут, дай покинуть. Ой, яны тебе любить будут, дай покинуть. Спецыяльна для Анатолия Валянціновича. Слухайце, галасуйце самі і сваякам і сябрам сваім загадайце, каб галасавалі за Ганну Шаркунову. Анатоль Валянцінович, выдатны, дарэчы, выбар. Подвясла, як ми кахаліся, та не пабраліся, дорожка дзёрном заросла. Як ми кахаліся, та не пабраліся, дорожка дзёрном заросла. Голос милага, незрадливага, клікаў мяне ўдар, звенеў за хатаю, травою мятаю, падараваў журбу і жаль. Звенеў за хатаю,
чорнявою, десь білявою, тішить серденько своє, а мне на ганочку, на світаночку, сумна зязюленька кує, а мне на ганочку, аж до світаночку, сумна зязюленька кує. Яблок печеный, яблок моченый у карамелей, в пирогах и пончиках, яблочные драники, яблочная пастила. Ну і як же без яблочного чаю? Ды ніяк. До речі, усе паспелі небывалы урожай яблок собрать и опрацовать. Яблыка наша, Боже милый, доколь ты стоял. Ой, стою я лето, Боже милый, стою я другой. Третє лето, Боже милый, галем опущусь, галем опущусь, Боже милый, листья повернуся. Олемночка наша, Боже милый, доколь ты Ой, гуляю лето, Боже милый, гуляю другой. А на третє лето, Боже милый, казками пущусь, Боже милый, с тоской залью. Ну, ви ж чулі, як співають дрозди, а некоторые слухають і наслухаться не можуть. Я зараз про Вольку, якая праз сацыяльную сетку амаль што слёзна прасіла нас дадаць у хіт-парад гурт «Дрозды» з песняй «Поедем додому». Мы расстали. Мой, поедем домой, а у нас Волики
Пятым шчасліўчыкам сёння аб'яўляецца сёння гурт жаночы, а прыгожы які, а вясёлы. Пра талент я увогуле маўчу. Дык вось, сваімі галасамі настойліва раю падтрымаць гурт Мілкі, не пашкадуеце. Як хотела мяне маці, ды за Яніка даць, але ж Яну п'яніцы трэба ў ногі кланяцца, але ж Яну п'яніцы трэба ў ногі кланяцца, але ж Яну п'яніцы трэба ў ногі кланяцца, але ж Яну п'яніцы трэба ў ногі кланяцца. Як хотела мяне маці за лявонушку аддаць, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка. Як хотела мяне маці за Михайла аддаць, а таго Михайла уся вёска хаяла, а таго Михайла уся вёска хаяла, а таго Михайла уся вёска хаяла, а таго Михайла уся вёска хаяла. Як хотела мяне маці за Рыгорушку аддаць, не люблю Рыгора я, вось і вся гісторыя, не люблю Рыгора я, вось і вся гісторыя, не люблю Рыгора я, вось і вся гісторыя, не люблю Рыгора я, вось і вся гісторыя. Я хотела мяне маці за Антося ды аддаць, пайду за Антося, я буду незалежная, пайду за Антося, я буду незалежная, пайду за Антося, я буду незалежная, пайду за Антося, я буду незалежная. Такім чынам, сябры, хочаце, каб эфір Беларусь-3 быў упрыгожаны творчасцю вашых любімых спевакоў? Галасуйце! А то знікнуць куды? Шукай пасля. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-параду можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Там, дарэчы, працягваецца конкурс. Удзельнічайце і радуйце сябе прыемнымі прызамі. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень. Тэлеглядач, помні, твой голас чакае любімы выканаўца.